нешта не едуць. Як думаеш, чаму? Ды і думаць няма чаго. Прыедуць. Добра. Ай. Аделя, як думаєш, чаго не едуць? Ну, Ой, боюся. Пива не хопіць. If they run black, that's it. That run, that's it. Have you ever heard an AR-14 fire in the jungle? You'll kill it. That's right. Ну, не едуць. Аделя, ты каравай падрыхтавала? дык вунь стаіць. Чым паіць будзем? Гасцей цэлую прорву пазвалі. Дык медавуха яшчэ ёсць. Крыху гарэлкі. А вось мне здаецца. Так, рыхтуйце рушнікі, каравай гатуйце, адчыняйце дзверы. Не, пачакайце, я сам адкрыю. Здоровы будете, господары добрые. Миколай, Аделя, вось, приехали до вас. І вам не хварэць, дарагія сваты. Як жывяце? Ці ўсё добра ў вас? Усё добра. Дочка ваша будет жить в достатку. Збожжа в свире хапае, живёла у хляве накормлена, пиво варится. Ну, про ваше пиво мы ведаем. А? О, добрый день у вашу хату. Заходьте, заходьте. Не ведала ваша хата растратаў. Каб грошы дева дзеліся, каб лапцем не адбіліся. Каб ячмень быў урадлівы, наливай, спадар, нам піва. О, сапраўдны дудар. По-нашему, по-вайсковому. Адразу ў носком. Так, калі ласка, заходьте. Трэба добра падмацавацца. Пачастуйцеся сапраўднай смакатой. Ага. Ну вы частуйцеся, а я да гаспадыні. Каціся піва ў раток, каб не балеў жываток. Добра, добра. Панове, проходьте до столу, гостики дороженькие. Ты, сват, об напоі говориш, як о живой істоті. Дык же ж яно такое и есть. Зернейка ячменная, яно что? Яно и клопот, и пяшчоту об себе. Разуме, панове. Інакш не вырасте. Не. Ну, а як вырасце добры ячмень, то і солод будзе хвацкі, ці не так, пан півавар? Так, пан Харунжи, правачні не пивовар, а солодовник. Бо здаўна лічылася, што менавіта вырабы соладу самая складаная ў майстэрстве пивовара. Ды дзе ты? А то, у адрозненне ад пива, солад добра захоўваецца. І таму у кожнага соладоўніка свае сакрэты.
Ой, не просто эта справа выраб солода. Дня 2-3 пойдзе на тое, каб прарасціць ячменнае збожжа. Потым збожжа ў печы сушыць і не перасушыць трэба. Пасля абсмажыць адмысловым спосабам. Вось і солад гатовы. Гадзіны-дзве яго ступі таўчы, каб дробны парашок атрымаўся. І нарэшце запарыць кіпнем і даць астыць. Микола, ты что, пивом в уши залил? Паночки, господары, что расселись как после лазни? Не чуете? Звоночки наближаются. Молодые с церквы едут. Сустракайте молодых. Шановне панство, прапаную перш-наперш выпіць за самых старэйшых продкаў Грабінскіх і Янушевічаў. Выпьем за здоровье батьков молодых. А цяперака вып'ем за самих молодых. Что тут глядеть? Отец Петр, вачыма пива не выпьешь. А добрый сёлета урожай хмелю. Я гляджу, отец Петр, вы так само хмельными напоями цікавитесь-то, а? Я тымі цікаўлюся, паважаны, што дух уздымаюць, а тело не расслабляюць. А хмельныя яны ці не, мяркуйце самі. А калі да хмелю мёду дадаць, то атрымаецца ўсім знаёмая медовуха! Что гости зажурылися? На танцы напросилися? Хай гуляюць. А вось скажи мне, шановны пан Баляслав, чаму у кожнага гаспадара піва по-рознаму атрымліваецца? Так гэта... Хто як солод расціць? Гэта так. Нездарма. Яшчэ мой прадзед казаў, што солод найгалоўнейшая справа для піва. Гэта так, так. Дык а што яго расціць? Насыпаў ножку, змачыў, чакай, не дуть жа на яго. А вось тут, паночак, ты помыляешься.
амаль што дуть. Ячмень павінен захаваць натуральны смак. Інакш гэта будзе ўжо не піва, а бурда. Пиво! Зусім молодые паненки закрутили старого Харунжа. Ваше пиво. Некое пиво у нас слабое, легкое. Вось калі я быў у Лявоніі со своей Харугвай, под крылами славного полководца Яна Хаткевича. И погнали мы шведов, а потом и московитам досталося. Як возьму я ружу квітку, ды пушу на воду, пливі, пливі, ружа квітка, до самого броду. Пливі, пливі, ружа квітка, до самого броду. Мое пиво лучше Ой, ой, ой. Шановные гости, жили-были Михал и Марыся. Разлучно один от одного. Мяркуеце, солодка им было? Пиво у Миколая выдатное. И солод добро подсмаженный. Вось адкуль ты ўсё ведаеш? А вось и ведаю. Я и сама солод робить добро умею. Охці, ахці. Не жаночая гэта справа. Ты лепш шупеню навучыся гатаваць. Маўчы ўжо. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. А вось справа под Кобраным была. Завялі нас на постой у хату да мясцовага ляснічага. Астаміліся мы дужы, нават попадали, нібы прытомнасць страцілі. А ноччу прачнуліся ад знаёмага паху. На яго і пайшлі. Добрый вечер. Добрый вечер, пан Миколай, шановный сусед. И что вы там так скубрезились? Добрый вечер, шановный пан Антоній. Ось добро ратую.
А вы проходьте до гостей, гуляйте, пейте, веселитесь. Добре. Дякую, пану, дякую. Поважаний пан Болеслав, розкажи, а як ти вариш своє видатне пиво? Як усе у нас варить, так і я вару. Але чаму і водар, і густ, і колеру яго, ну, нідзе я таких не бачыў. Заварваю, осужаю, додаю хмель і дрожжі. А вот по правде. Каб зрабіць смак напою дзівосным, падрыхтаваць якасны цэдзік, трэба вялікае майстэрства. Я абмотваю жэрдку жытняй саломай, кладу яе па дне, зверху некалькімі радкамі на крыж маладыя галінкі лісцяных дрэў, расколатыя ўздоўж з садранай карой. Наверх зноў кладу салому, сыплю пахкія травы, усё прыціскаю камянямі або паленамі. А якую менавіта драўніну і травы абраць для цэдзіка, гэта ўжо мой сакрэт. Чаго расселіся паночкі? Госці сустракайце. Здоровы молодым! Уже ж таки поспели справить веселье до Масленицы. Сподіваюся, что як на родины наладите беседу, так само покличете суседа. А для вас, шановные гости, принес пиво, каб не болели кости. И не абы якого, а марцового. Шановний пан Пахвацький, прошу до столу. Дасть великий гонор такий високородний гость. А што гэта за піва такое марцовае? Самае найлепшае. Яго вараць на талай вадзе якраз напярэдадні Вялікага паста. У том пиве, что я вару, и яким частаваўся сам яго великамость польны гетьман Казімір Радзівіл, важна не толькі вода. Там ёсць сапраўдныя жывыя істоты, дрожджі называюцца. З імі піва не толькі хутчэй бродзіць, а становіцца чыстым і празрыстым, нібыта бурштын. Таму піва, якое вараць у маім маёнтку, лічыцца лепшым ва ўсім павеце. Горка маладым! Горка! Каб не наши католицкие монахи, не зведаў бы свет сапраўднага піва. Так бы ўжо і не зведаў. Вядома. Гэта ж яны першымі сталі піва з хмелем варыць. Гэта вельмі цудоўнае паданне. Даўніннае. Кажуць, шукаў наш брат нямецкі монах новы водар для свайго піва. Пайшоў у лес. Раптам бачыць, майн год, прыгожыя шышачкі на павойнай расліны. Праўда, сапраўды кінуў ён жменьку тых шышчак у сусла, і атрымалася яно гаркаватае, але з такім прыемным прысмакам. Вось з таго часу піва толькі з хмелем і вараць. Горка!
цёмнае падабаецца. Гэта ад таго, што ты незнароку солад перасмажыў. Зато мае больш моцнае атрымалася, а твае, сваточак, толькі бабам на раточак. Ой, лишь твоё больш горкае. Мусіць, хмелю перабраў. А вось я і кажу, хмель соладу жаніх. Гэта так. Калі не было хмелю. Слухай, няўжо гэтае піва? Да уж, трэба слухаць. Не. Ведаеш што? Што? Няўжо во дворе коня запражу. І ўвогуле, усё, што ад соніка і з зямлі матухны. Смаката. Саточак, будь здрав. Атрымалася маладое піва. Адным возам ім па піва ехаць. І дай Божа, каб разам да Абрама трапілі.